Эпізод 6. Блат на ўвесь свет. Паветра не рухалася, сонца ліло жар на зямлю. Вялікія, цяжкія, чорныя птушкі віселі ў небе, нібы забыўшыся, куды мелі ляцець. Неба згубіла колеры, а пыл быў лёгкі, гарачы. Ясь ляжаў у рове каля незнаёмай дарогі, якая, часта пятляючы, вяла некуды ўніз, аж пакуль не прападала на даляглядзе. Побач ляжалі 5 ягоных супольнікаў. Ніхто не варушыўся. Тоўсты слой пылу пакрываў адзенне і ляжаў на тварах. Калі нехта з іх паварочваў галаву, то Ясь мог пабачыць цёмныя папечаныя губы і вялікія бялкі вачэй. Збоку ад Ясі ляжаў карабін старой канструкцыі. Руля была так нагрэтая, што ад яе пры дотыку маглі прыскокваць пухеры. Браць зброю трэба было за драўляную частку корпуса або прыклад. Яся троху раздражняла цеснаватае адзенне і цяжкія боты. Моцна зацягнуты рамень не даваў свабодна дыхаць. Чуццё падказвала хлопцу, што яны чакаюць нешта канкрэтнае, але пакуль ён не мог уцяміць, што дакладна. Гэта не давала яму спакою. Аднак ён па-ранейшаму нерухома ляжаў і маўчаў. Спёка пазбавіла яго сілаў і нават здольнасці думаць. Праз некаторы час далёка на гарызонце паказалася лёгкая смуга. Яна расла, набліжаючыся, і ператварылася ў доўгую паласу пылу, які клубіўся і поўз у іхнім кірунку. Ясевы таварышы схапілі карабіны і яшчэ ніжэй прыпалі да зямлі. Воблака пылу выпярэджвалі галовы і тулавы 6 вараных коней. Ляцелі, што стрэлы ўперад, а за імі кацілася запыленая карэта. Калі коні зраўняліся з людзьмі ў рове, раздаўся моцны свіст, і Ясь з прыяцелямі выскачылі на дарогу. З другога боку гасцінца з рова нечакана вылецелі яшчэ 5 чалавек, пра якіх Яся не падазраваў. Узнялася сумятня. Перапуджаныя коні панеслі ў бок, у роў. Карэту нарэшце спынілі. З яе вывелі мужчыну з доўгай сівой барадой, у дзіўнай чорнай вопратцы, нібы ў мантыі. За ім выйшла прыгожая маладая паненка ва ўсім белым. Далоні яна трымала складзеныя каля грудзей, нібы малілася. Вялікія ладныя вочы былі напоўненыя страхам. З козлаў карэты сцягнулі фурмана. Толькі ён адзін адчайна супраціўляўся нападнікам. Усё адбылося вельмі хутка і імгненна, амаль без шуму, бо тоўсты дыван пылу прыглушаў крохі. Ясь з супольнікамі ўціснуўся ў карэту. Двое селі спераду на месцы фурмана, яшчэ 3 размясціліся на прыступніцы з тылу павозкі. Стары ў чорным і фурман засталіся пасярод дарогі. Коні ва ўсе лапаткі рушылі ўперад. Праз хвілю яны не беглі, а імчалі. Карэту трэсла, як душ. Яе хіліла то ўправа, то вярнула ўлева. Людзей кідала ва ўсе бакі. Ясь сядзеў на задняй лаўцы злева ад дзяўчыны. Хлопец моцна трымаў яе за руку, хоць яна і так не магла ад іх збегчы. Гонячы ва ўвесь дух коней, нібы ад некага ўцякаючы, яны мінулі невялікія пагоркі і ўехалі ў лес. Дарогі не было. Карэту сцёбалі галіны. Неўзабаве яны выехалі на шырокую паляну. Пасярэдзіне яе стаяў нізкі грувацкі будынак, змураваны з польных камянёў. Карэта спынілася. Ясь з таварышам вывелі дзяўчыну. За імі з карэты вынеслі вялікі куфэрак, акуты меднай бляхай. Ясь быў чальцом банды, якая выкрала паненку. Гэта яго не бянтэжыла, ён пачуваўся тут сваім, толькі неяк не мог успомніць, што рабіў перад тым, як апынуўся з таварышамі ў рове. Яго не дзівіла ні іх незвычайная вопратка, ні старасвецкі выгляд карэты. У хуткім часе ўсе сабраліся ў вялікай зале. Падлога была выкладзеная каменнымі плітамі. Пасярэдзіне стаяў доўгі масіўны стол. Дзяўчыну пасадзілі на лаве ў куце. Тут панаваў халадок, і Ясю прыемна было ўрэшце ўдыхнуць цёрпкага, вогкага паветра. Ясевы калегі ваджаліся ля вечка досыць цяжкага куфра. Ніяк не ўдавалася адчыніць. Тады Ясь штурхануў аднаго з іх у бок і паказаў рукою на стол.
Куфар усцягнулі на стальніцу. Ясь выняў з халявы бота шабер, загорнуты в акравак замшавай скуры. Вострым канцом прылады ён адагнуў каля замочнай шчыліны медную пласціну, якая пакрывала века. Пашырыў адтуліну, усунуў туды сагнуты ў круг іншы канец шабера і пачаў паволі, але моцна цягнуць уверх. Замок засхрыгатаў і ўрэшце паддаўся. Куфар адчыніўся, а твары прысутных аж праяснілі. Унутры было поўна залатых рэчаў і каштоўных камянёў. Усё высыпалі на стол і пачалі сартаваць. Асобна адкладалі ў бок залатыя манеты. У наступнай купцы былі бранзалеты, завушніцы, пярсцёнкі і калье. У іншае месца перакідвалі каштоўныя камяні, якія свяціліся ўсімі колерамі вясёлкі. Пачаўся падзел здабычы. Яе расклалі на 11 кучак, стараючыся, каб усе долі былі прыкладна роўныя. Адзін з ясевых калегаў, самы высокі і мажны Бамбіза, завязаў дзяўчыне хусткай вочы і даў у рукі капялюш з шырокімі палямі. У галаўны ўбор кінулі 11 картак з напісанымі на іх нумарамі ад 1 да 11. Такія ж нумары расклалі каля купак з каштоўнасцямі. Усе па чарзе падыходзілі да дзяўчыны, а яна падавала ім вынятыя з капялюша карткі. Ясю выпаў нумар 7. Ён забраў сваю частку здабычы і распіхаў залатыя ўпрыгожванні, манеты і каштоўныя камяні па кішэнях. Потым яшчэ раз кінулі жрэбія. Каму першаму дастанецца дзяўчына? На стол выклалі 11 апельсінаў. Усе плады былі буйныя і мала адрозніваліся формай ды памерам. Бамбіза, якога Ясь прыняў за лідара банды, выняў з дзявочага гарсета доўгую залатую шпільку, падышоў да стала і глыбока ўбіў яе ў адзін з апельсінаў. На аранжавай скурцы ледзь заўважны быў гладкі верх шпількавай галоўкі. Апельсіны таксама ўклалі ў капелюш. Дзяўчына мелася вымаць іх наўзагад і раздаваць мужчынам, якія па чарзе да яе набліжаліся. Той, хто атрымаў бы апельсін са шпількай, выйграў бы дзяўчыну. Усё гэта адбывалася ў цішыні. Не прагучала ніводнага гуку, але прысутныя ўсё разумелі без слоў. Ясь падышоў да дзяўчыны пятым. Адчуў, што дзяўчына носікам туфелькі лёгка стукнула яму ў нагу, нібы хочучы нешта па сакрэце паведаміць. Яна паклала яму ў далонь апельсін, а пасля па-змоўніцку паціснула яму руку. Ясь адышоўся на сярэдзіну залы, агледзеў апельсін. У ім сядзела шпілька. Ясь узняў плот над галавою. Люсаванне закончылася. Бамбіза прайшоў праз залу і адамкнуў дзверы ў суседняе меншае памяшканне. Зняў павязку з вачэй дзяўчыны і падштархнуў яе да Яся. Хлопец узяў дзяўчыну за руку вышэй лакця і павёў за сабою, захлопнуў дзверы. Тады паланянка рынулася на калені, выразам твару і складзенымі рукамі умольна прасіла яго аб літасці. З ейных вачэй ліліся слёзы. Ясь пастараўся ёй патлумачыць, што нічога ад яе не жадае, што хоча ёй толькі дапамагчы. Яна лёгка яго зразумела. З удзячнасцю кінулася да яго з абдымкамі і пачала цалаваць яго на твар. Ашаломлены Ясь адштурхнуў яе і паказаў рукою на акно. А разам яны вылезлі вонкі. Было душна. Пабеглі ў шчыльны зараснік, што быў побач. Ясь некалькі разоў азіраўся, але іх ніхто не даганяў. Нягледзячы на гэта, ён чуў, што небяспека блізка. Яны даліся бегма праз кусты, ускочылі ў лес. Дзяўчына часта спатыкалася. Тады Ясь падаў ёй руку, і яны памчалі разам. Неспадзявана шляхам перагарадзіў досыць шырокі ручай, які імкліва нёсся праз камяні. Вада пенілася, віравала, клубілася, гонячыся ўніз скалістым ложам, але яе шуму Ясь не чуў. Яны былі пасярэдзіне патоку, калі дзяўчына паслізнулася і ўпала ў ваду. Ясь паспеў яе падхапіць, далей ён нёс яе на руках. Супрацьлеглы бераг быў стромы і камяністы. Уцекачы ледзь ускарабкаліся на яго. Ясь увесь час мусіў дапамагаць сваёй спадарожніцы. Урэшце яны апынуліся на роўным месцы. Зноў беглі далей. Цяпер яны ўвесь час трымаліся за рукі.
Сонца зайшло, неба пачало шарэць, рабілася ўсё цямней. Але раптам здалёк з мораку зазбруілася святло, некае дзіўнае, сіняватае. Яно рабілася ўсё больш інтэнсіўным, нібы набліжалася. Праз хвіліну я пабачыў уверсе вялікі блакітны шар, які асвятляў усё далёка навокал. Перад імі выраслі абрысы невядомага горада. Чым бліжэй яны падыходзілі да гарадскіх гмахаў, тым большым рабіўся шар. Я пачуў на целе цяпло, якое ішло зверху. Ён зразумеў, што гэтая агромністая куля замяняе жыхарам горада сонца. Яны набліжаліся да першых дамоў прадмесця. Аднекуль збоку паявіліся 3 чырвоныя зіходкія плямы. Раптам завібраваў нізкі магутны гул. Я спусціў дзявочую руку і застыў на месцы. Чырвоныя плямы былі ўжо зусім побач. Я зірнуўся і пабачыў, што каля яго прапаўзла доўгая металічная змяя. Яна прамільгнула з неверагоднай хуткасцю, бесшумна, і знікла. Я хацеў зноў узяць дзяўчыну за руку і крочыць з ёй далей, але таварышкі нідзе не было. Я скінуў позірк направа і налева, прабегся ў хопаўкі туды і сюды. Пуста. Адно дамы дзіўнай формы паблісквалі ў цішыні, залітыя зыркім святлом штучнага сонца. Я шпарка шыбаваў вуліцаю. Сваіх крокаў ён не чуў. Горад быў загадкавы, будынкі то грувасціліся на штучных узгорках, то спускаліся долу па спадзінах. Усюды было мноства кветак. Моцны струмень іх водару біў у паветра. А Ясь у роспачы ўсё шукаў дзяўчыну. Яго не пакідала адчуванне, што яна мусіць быць недзе недалёка, тут, у горадзе. Магчыма, яна таксама, як і ён, блукае па вуліцах і выглядае яго. Горад нібы вымер, нідзе не было жывой душы. Аднак людзі мусілі тут жыць. Вуліцы былі чыстыя, кветкі дагледжаныя. Хлопец намерыўся пастукацца ў дзверы аднаго з дамоў, але яны ўсе былі абнесены высокімі жалезнымі агароджамі. Ясь выйшаў на шырокую плошчу. Гэта быў, імаверна, цэнтр горада, бо менавіта тут над зямлёй высока ў небе вісела штучнае сонца. Пасярод плошчы на нейкім высокім белым пастаменце стаяла скульптура. Яна прыцягнула ўвагу хлопца. Ясь перасёк плошчу і затрымаўся насупраць пастамента. Перад ім была прыгожая статуя голай кабеты. На секунду яму падалося, што постаць варухнулася. Ягоны погляд затрымаўся на ейным твары. Дык гэта ж скульптура той самай дзяўчыны. Усхваляваны, Ясь пачаў уважліва яе разглядаць. Можа, яна каралеўна з гэтага горада? Раптам ён прыкмеціў, што на бледным дзявочым абліччы уздрыгнулі і падняліся ўверх павекі. На вуснах паказалася ўсмешка. Ох ці мяне, гэта ж яна! Ясь падбег да пастамента і пачаў карабкацца па гладкай слізкай паверхні. Ён узбіраўся ўсё вышэй, аж нарэшце аказаўся ля ног дзяўчыны. Яна нахілілася, працягнуўшы да яго далоні. Ён таксама радасна падняў рукі ўгору. Тады фігура дзяўчыны закалыхалася і нібы знянацку зноў скамянеўшы упала на яго. Ясь адчуў боль і цяжар валуна. Усхапіўся на ногі. Пераляканы ён стаяў у апраметнай цемры. Нічога не змянілася. Гэта быў толькі сон. Ясь запаліў адну з апошніх запалак і пасвяціў сябе ля гадзінніка. Без пары хвілін 9, але хлопец і так не мог разабрацца, ці гэта быў ранак ці вечар. Ён заблытаўся ў сваіх падліках. Блізу 3 дзён ён сядзеў замкнёны ў склепе і не мог адсюль выбрацца. Яго душыла смага. Тут было шмат бутэлек з віном, але Ясь ні да адной не дакрануўся, бо баяўся, што захмялее і засне. А яго тым часам знойдуць і схопяць. Нарэшце стомленасць узяла сваё, і хлопец забыўся сном на вялікай кучы бульбы, якая ляжала ў куце клепа. Ясь быў прастуджаны, і цяпер у яго пачалася гарачка. Можа, адсюль узялася спякота на пачатку ягонага сну. Ясь не думаў, што можа трапіць у такую пастку. Некалькі дзён таму ён выпадкова даведаўся, што ў доме нумер 28 па вуліцы Падгорнай месціцца бальшавіцкі афіцэрскі клуб,
пры якім працуе кухня для вайскоўцаў самага высокага рангу і найважнейшых чыноўнікаў. Пры немцах у тым будынку быў афіцэрскі шпіталь. Адступаючы, яны пакінулі там амаль усё, у тым ліку свой правіянт. У адзін з вечароў Ясь пайшоў у разведку, адшукаў склеп паводле дадзеных яму апісанняў, з дапамогай адмычкі справіўся з замком у цяжкіх жалезных дзвярах, прыхінуў іх за сабою і сышоў па сходах уніз. Там былі яшчэ адны дзверы, драўляныя. У склепе ён пабачыў шмат скрынак з віном, мяшкі пшанічнай мукі. Уверсе на жэрдках віселі кумпякі і полаці вэнджанага сала. Ясь прыхапіў з дзясятак бутэлек віна, адзін кумпяк і 2 кавалы свініны. Зноў замкнуў склеп і панёс здабычу дадому. Назаўтра ён перадаў у турму 2 пакункі. Адзін для барана, другі для янкі залатога зуба. Праз некалькі дзён ён пастанавіў паўтарыць сваю вылазку. Ён меркаваў, што трэба паспяшацца абчысціць склеп, пакуль ім нешта было. Ужо раней спанатрыў, што бальшавікі не робяць запасаў. Як і папярэдне, Ясь скарыстаўся адмычкай, прыкрыў дзверы за сабою і спусціўся ўніз. Раптам яго спалохалі крокі наверсе. Нехта скрыгатаў у замку ключом, не ведаючы, што дзверы ўжо адчыненыя. Ясь пачуў размову па-расійску. У спешцы шукаў хованку, пабачыў некалькі доўгіх палец, на якіх складалі яблыкі. Садавіны было няшмат. Ясь лёг на зямлю і бокам запоўз пад ніжнюю паліцу. Яна яго цалкам закрывала. Па сходах задуднілі крокі. Дзверы на доле рыпнулі. У склеп увайшлі 2 салдаты і нейкая жанчына. Размаўлялі між сабою па-расійску. Яны не згледзелі, што ўнутры нехта ёсць. Вайскоўцы набралі ў вёдры бульбы і морквы, кабета ўзяла ў кош 1 кумпяк і некалькі пляшак з віном. Асвятляючы сабе дарогу мігатлівым агнём свечкі, выйшлі. Ясь чуў, як яны замыкалі дзверы. Вылез са сваёй хованкі і адразу ж кінуўся па прыступках уверх. Памылкі не было. Яго спаткала нявыкрутка. Дзверы былі масіўныя, і знутры іх ніяк нельга было адчыніць. Ясь спрабаваў выламаць іх шаберам, але і тут хутка здаўся. Зразумеў, што ўсе спробы не маюць сэнсу, бо дзверы глыбако сядзелі ў цаглянай, залітай цэментам раме. Ясь пачаў дэталёва даследаваць сваю вязніцу. З усіх бакоў яго абступалі тоўстыя цагляныя сцены. Толькі адно маленькае акенца ўверсе, хутчэй дзірка, прапускала троху святла. Акенца дзяліў шырокі жалезны штыр, запушчаны ў муры, заліты цэментам. А вышэй, каля ходніка, былі прымацаваныя жалезныя краты, да якіх нельга было нават сягнуць рукой. Хлопец раздумаваў, што цяпер рабіць. Ён мог бы паспрабаваць выламаць кавалак сцяны каля дзвярэй і капаць тунэль, але гэта заняло б шмат вельмі часу, а ў склеп зноўку маглі прыйсці людзі. Тады б яго выкрылі. Ясь адкінуў гэтую думку і вырашыў чакаць, аж пакуль нехта зноў не з'явіцца ў склепе. Тады быў бы шанец адсюль вырвацца. Ён мог стаяць за дзвярыма, а калі б наведвальнікі ўвашлі ўванутр, ён бы цішком вышмыгнуў і незаўважна ўцёк наверх. Ясь загадзя нават зняў з ног чаравікі, каб незнарок не нарабіць шуму падэшвамі, калі прыйдзе пара дзейнічаць. Міналі гадзіны, ночы, дні. Сітуацыя асабліва не змянялася. Было ліха, ды пагоршала. Перастаў свяціць ліхтарык, не было вады, каб папіць, мучыла смага. Закончыліся цыгарэты, засталіся толькі 3 запалкі. Хацеў спаць, але асцерагаўся, каб яго не сцопалі во сне. Нарэшце, пасля 2 дзён і 3 начэй чакання, сон адолеў хлопца, і ён на нейкі час забыўся. Яму сніліся незвычайныя прыгоды ў чужой краіне, але прачнуўся ён зноў у склепе. Запалка, запалена ім, каб праверыць час, згасла. У тую ж секунду я зразумеў, што пры верхніх дзверах гамоняць людзі. Можа, яны былі там ужо доўга, змагаліся з дзвярыма, не маглі адчыніць ключом заржавелы замок. Ясь гэта лёгка рабіў адмычкай.
Маладзён стаў са збітымі з дошкамі дзвярыма і чакаў. Чаравікі трымаў у левай руцэ. Правай далонню моцна ўхапіў шабер. Уверсе гучалі поўныя раздражнення галасы. Ляскаў сасхлізваючы язычок замка, які ўдавалася толькі крыху прыпадняць. Нарэшце дзверы адчыніліся. На дол, як і папярэднім разам, спускаліся два салдаты і жанчына. Адзін з вайскоўцаў нёс свечку. Яся, які доўга сядзеў у цемры, гэтае святло сляпіла нават у ягоным зацішным месцы за дзвярыма. Усе ўвайшлі ў склеп. Салдат са свечкай у руцэ стаяў за 2 крокі ад Яся, павярнуўшыся да хлопца спіною. Жанчына ды іншы вайсковец здымалі з крукоў апольцы саланіны. Босы Ясь бязгучна выслізнуў з-за дзвярэй і, нікім не заўважаны, на дыбачках падаўся наверх. Яму хацелася хутчэй збегчы, але праз хвіліну ён перадумаў. Вярнуўся і абмацаў дзверы. Ключ тырчаў у замушнай шчыліне. Ясь спраўным хуткім рухам тузануў цяжкія дзверы, што яны амаль селі на сваё месца. У праёме ён даціснуў іх да канца і асцярожна замкнуў. Ключ ён сунуў сабе ў кішэнь. Абуў на босыя ногі чаравікі і выйшаў во двор. Сігануў уніз вуліцай Падгорнай, у бок моста через Свіслач. Там хлопец шпурнуў ключ у ваду. Яму прыемна было ўсведамляць, што тыя, якія зняволілі яго на 3 дні ў склепе, цяпер самі выберуцца адтуль няхутка. Эпізод 6. Аднойчы раніцай на ходніку насупраць Залатагорскага касцёла сабраўся натоўп людзей. Смялейшыя заходзілі на касцёльны пляц, а некаторыя набліжаліся нават да самой святыні. На каменных прыступках, якія ўвялі ў прытвор, ляжала 5 мужчынскіх трупаў. Адзенне на нябожчыках было старое, бруднае, пакамечанае і падранае. Там-сям праз дзіркі выстаўлялі шматкі карэлай, шэра-жоўтай, даўно нямытай бялізны. Чаравікі былі моцна зношаныя, нечышчаныя прынамсі некалькі апошніх месяцаў. Усё сведчыла пра тое, што ўладальнікі гэтага адзення і абутку доўгі час былі зняволеныя. Цяпер іх пазбавілі жыцця. Чарапы мелі вагнутасці. Відаць, іх білі нечым цвёрдым, рулямі або карабінавымі прыкладамі. У аднаго з нябожчыкаў вочы былі ўціснутыя глыбока ў чэрап, праз вачніцы вылезлі змешаныя са згусцелай крывёй мазгі. Зняважаныя людскія парэшткі на касцёльных прыступках мелі дзіўныя позы. Гэтых людзей забілі не тут. Побач адсутнічалі якія-небудзь сляды барацьбы і свежая кроў. Іх прывезлі ў потайкі ночью і тэатральна расклалі. Спектакль жаху. Гэта надзвычайка паказвала гораду свае крывавыя іклы. Людзей забівалі ўжо цягам некалькіх месяцаў. Расстрэльвалі буржуяў і сацыялістаў, знішчалі злодзеяў і фабрычных работнікаў, пазбаўлялі жыцця дарослых і дзяцей, каралі смерцю вінаватых і нявінных. Забівалі жахліва, здавалася, што без сэнсу. Аднак тут была пэўная мэта. Прыгнесці, пазбавіць волі, заразіць страхам, загіпнатызаваць жудаснай пачварнасцю пакутаў і смерці, без суда, без права. Чэкісты не хавалі арыштаў, не ўтойлівалі расстрэлаў у сваіх сутарэннях або ў падвалах камяніц, калі ў іхніх турмах не хапала месцаў. Магло скласціся ўражанне, што нехта драпежны, але баязлівы, забівае навокал усіх, хто трапіцца пад руку. Здавалася, што гэта чыняць не людзі, а крыважэрныя монстры, якія не шкадуюць нічога жывога. У горадзе пасяліўся страх. Людзі пачалі баяцца выходзіць вечарамі на вуліцу. Удзень жыхары хадзілі, угнуўшы плечы і бесперастанна азіраючыся па баках. У вачах чыталася трывога, а размовы вяліся напаўгалосу. А ўночы па гарадскіх вуліцах кружляла павозка смерці, ад якой стыла кроў у жылах. Чорны круг.
У ім смяротнікаў вывозілі за горад, дзе потым расстрэльвалі. Мясцовая газета пачала з пэўнага часу друкаваць на апошняй старонцы доўгія спісы людзей, ліквідаваных надзвычайкай. Гэта быў яшчэ адзін метад тэрору і падпарадкавання горадаў, якім панавалі новыя владары. Чырвоныя ад крыві. Але ў гэтыя пералікі так і не ўваходзілі прозвішчы ўсіх забітых бальшавікамі людзей. На гэта б не хапіла цэлай газеты. Улюбёным месцам жахлівых экзекуцый стала Камароўка. Трупы ўжо не змяшчаліся ў падвалах. Закопваць іх у горадзе было таксама цяжка. Таму прадстаўнікі самага справядлівага і гуманнага ладу ў свеце знайшлі адпаведнае месца за горадам, недалёка ад Барысаўскага тракту. Пры цары гэтыя ж людзі зацята змагаліся супраць смяротнага пакарання, якое было паводле іх ганьбай цывілізацыі. Цяпер там расселася смерць і гінулі тысячы людзей. ЧК або надзвычайная камісія па барацьбе з контррэвалюцыяй, сабатажам, шпіянажам і спекуляваннем была дзіцём польскага камуніста Фелікса Дзяржынскага, які аказаўся на паслугах у расійскіх імперыялістаў. Цяпер ЧК наўсцяж гарцавала ў крывавым шале, але аднаго толькі гвалту было замала. Ініцыятары забойстваў ведалі, што іхнім хаўруснікам, не горшым за смерць, можа быць голад. Калі перад абліччам гібелі чалавек можа выдохнуцца, апусціць рукі, ператварыцца ў анучу, то голад у стане струшыць яго пры жыцці, пазбавіць фізічных і духоўных сіл ды аддаць ва владу камісарскай банды. Голад здольны кожнага змусіць да абсалютнага паслушэнства. Звычайна ён прывязвае да месца працы, робіць залежным ад малога кавалачка з плеснявелага хлеба. Бальшавікі трапна падкрэслілі: сыты сабака не думае пра гаспадара, яму жартачкі ў галаве. І пачалі ладзіць голад. Рабілі яны гэта з вялікай ахвотай, бо адначасова здабывалі вялікія багацці. І хутка голад, які ў нармальныя часы славіўся нізкімі коштамі на харчы, адзін з цэнтраў ахопленай вайной Еўропы, у якім былі каласальныя запасы ежы, пачаў галадаць. Былі ўведзеныя харчовыя карткі толькі для работнікаў. У некалі шыкоўных рэстаранах адкрылі 3 сталоўкі, таксама толькі для работнікаў. І тыя работнікі атрымлівалі па 150 грамаў цяжкага, мокрага, як гліна хлеба. А ў сталоўках выдавалі рэдкія абеды. Мутная вада – першая страва, 2 бульбіны і селядцовы хвост – другая страва. Змены ў меню былі малыя. Напрыклад, лыжка грачанай кашы на другое або палова яйка, зваранага ўкрутую, і бульбіна па святах. Голад схапіў гараджан за гарляк і трымаў мёртвай хваткай. Але на вуліцах відаць было не толькі бледных, схуднелых, змардаваных людзей. Шпацыравалі па іх пераможна усміхаючыся новыя паны. Яны былі элітай і кіраўнікамі горада. У іх распараджэнні былі шматлікія рэстараны, бардэлі і казіно. Яны пачуваліся тут каралямі. Большасць з іх прыбыла з цэнтральнай Расіі. Тут жа яны занялі самыя высокія пасады. Распачалося паляванне на злодзеяў. Але ніколі горад не залівала такая хваля злачынстваў, як цяпер. Крадзяжы, рабункі ў дамах і на вуліцах, розныя віды махлярства – усё зрабілася нечым звычайным, прыкметай свайго часу. Адзін са злодзеяў акрэсліў тое, што адбывалася ў Менску 1919 года наступнымі словамі: «Блат на весь свет». Аднак у горадзе вялі рэй не блатныя, а зграя шакалаў, якія без эмоцый і дакору сумлення забівалі дзеля адной толькі прыемнасці, абкрадвалі жабракоў, гвалцілі і катавалі безабаронных. Гэткі блат ахапіў усю Расію і выліваўся за яе межы. У крамах нічога не было, але па блаце можна было купіць усё, што захочаш.
За грошы з турмаў выпускалі нават асуджаных на смерць. Трэба было адно трапіць на адпаведнага чыноўніка. Тэрор, які ахапіў горад, абвастрыў чуйнасць прафесійных злачынцаў. Яны не паддаліся страху, займаліся сваім рамяством, як і раней, і зухавата лавіравалі ў агульным хаосе. Толькі калі даўней блатны з прынцыпу не браў на работу ствол і хіляўся ад сутычак, то цяпер хлопцы нават на дробны крадзеж ішлі са зброяй, пастанавіўшы ні пры ніякіх умовах не здавацца жывым у бальшавіцкія лапы. Калі б існавала адпаведная статыстыка і можна было параўнаць колькасць злачынстваў у Менску ў красавіку 1918 года, калі ў горадзе гаспадарылі немцы, і лічбу злачынстваў у красавіку 1919 года пад уладай бальшавікоў, то суадносіны былі б на ўзроўні 1 да 100. Я ўпэўнены ў гэтым. Бо некалі кралі пераважна прафесійныя злодзеі, крыху дылетанты, а цяпер прысвойвалі чужое і рабавалі бальшавіцкія жаўнеры, афіцэры, чыноўнікі, тайныя агенты, міліцыянты. Злодзеі, у сваю чаргу, менш швэндаліся па дамах згалелых грамадзянаў, а перакінуліся перадусім на афіцыйныя ўстановы, кааператывы, склады, вакзалы і гарадскіх начальнікаў. У іх можна было разлічваць хоць на якую-небудзь здабычу. Адначасова злодзеі з'едліва высмейвалі новых гаспадароў. Едзе камісар з вайны, адпадаюць порткі, з ежы мае толькі спірт да 2 пуды махоркі. Кпілі яны і з інтэрнацыянала, складаючы на яго самыя разнастайныя пародыі. Паўстань, пракляццем катаваны, галодных дурняў цэлы свет. Усе харчы ў асада бралі, сабачы хвост вам на абед. І ляцелі па гарадах і вёсках непераможныя гарэзныя прыпеўкі пра чырвоны яблычак. Ішла безнадзейная барацьба. Грамадзяне горбіліся, туліліся ў свае норы, стараліся схавацца ад вачэй улады, уратаваць жыццё любой цаной. Злодзеі асцярожна выбіралі маліны. На работу больш не ішлі сам адзін, а гуртаваліся прынамсі ў пары. Штораз часцей яны выкарыстоўвалі зброю, бо ведалі, калі засыплюцца, іх чакае немінучая смерць. Гэтак у старым, ціхім правінцыйным горадзе, якому вайна надала асаблівае значэнне, расійская рэвалюцыя ўчыніла пякельную бойню, а яе правадары кіраваліся ў гэты час сваім беспардонным прынцыпам – блат на ўвесь свет.